Капліца з вёскі Каралеўцы была збудавана ў 1802 годамі чаяннямі селяніна Александра Рогача. Грошы на капліцу збіралі з двух суседніх вёсак, з вёскі Каралеўцы і з вёскі Лубкі. Будавалася яна хутчэй за ўсё як уніяцкая. Аб гэтым нам кажа яе архітэктура. Бо праваслаўныя капліцы, часоўні, яны не маюць алтароў, гэтая каплічка мае алтар. Але ў дакументах ужо за 1864 годам яна згадваецца як праваслаўная. Была прыпісной да прыхода ў вёсцы Іжа. 6 разоў на год у ёй на вялікія святы ладзілись малебны, а таксама яна выкарыстоўвалася па сваёй непасрэднай функцыі. Капліца была могілкавая, адпаведна, паніхіда, адпявання, калі каго на могілках хавалі. Па сваёй архітэктуры гэта вельмі цікавы помнік. Ён паказвае гэтую эпоху, канец 18-го, пачатак 19-го стагоддзя, калі ў нас на змену барока прыходзіць класіцызм. У народным дойлідстве это крыху там зацягнулася больш. І па сутнасці мы маем 8-гранны асноўны аб'ём храма, які нас адсылае да ратонды. Але гэта не цалкам ратонда, бо ззаду мы маем алтарную частку, спераду мы маем прытвор, які стаіць на двух моцных слупах, якія нас уже шлюць да класіцызму, і зверху кансольны вынас хораў. Вось такая вось яднанне барока і класіцызма ў народным дойлідстве. Зверху капліца накрыта шатром, які вянчаецца шпілем. Шпіль вельмі цікавы, ён у нас ужо мае паходжанне з народнай архітэктуры. Існавала гэтая капліца як дзейная праваслаўная да сярэдзіны 20-го стагоддзя. У 1960-х годах яна ўжо была зачынена. 20 год стаяла зачыненая на могілках, паўразваленая, і пасля ў 80-е годы была перавезена на тэрыторыю нашага музея. Капліца была могілкавай, і, магчыма, гэта яе наканаванне і абумовіла 8-граннасць формы, такую цэнтрычную. У цэнтры малітоўнай залі стаялі козлы, на якій ставілась труна падчас паніхіды, дзе адпявалі нябожчыка. І як бы вось такая пашырана 8-гранная форма дазваляла вялікай колькасці родзічаў прысутнічаць на развітанні са сваім чальцом сям'і. Сам інтэр'ер капліцы нам паказвае, што калісьці яна будавалася як уніяцкая альбо каталіцкая, а не як праваслаўная, і пазней уже была перасвечана ў праваславе. Па-першае, мы маем апсіду, алтарную частку. У праваслаўных капліцах алтарная частка не робіцца. І там у нас знаходзіцца галоўны алтар з іконай Маці Божай Астрабрамскай. А таксама мы маем два бакавых алтары, якія якраз такі уласцівы для каталіцкай і уніяцкай традыцыі. Алтары у нас даволі цікавыя, дошчатыя, пісаныя на аб'ём. То бок з пэўнага ракурса плоская выява падаецца аб'ёмнай, быццам у нас стаяць сапраўдныя калоны. Гэта яшчэ адна адсылка да адыходзячага ад нас уже стылю барока. Алтары і іконы у нас копіі, зробленыя па арыгінальным замерам фотаздымкаў тых алтароў, якія знаходзіліся ў капліцы на момант яе перавозкі. Іконы захаваліся добра, таму яны зараз знаходзяцца ў музеі старажытнай беларускай культуры. Алтары ж былі ў такім даволі дрэнным стане, уже бітыя з дошак, таму проста іх замерылі і зрабілі копіі алтароў. Даволі цікавым прадметам у капліцы з'яўляецца фератрон з унікальнай двухбаковай іконай пачатку 19 стагоддзя, пісанай на халсце. З аднаго боку у нас добравешчанне, з іншага ўваскрашэнне Хрыстова. Таксама у нас у храме прадстаўлены вельмі цікавыя літаграфіі, друкаваныя іконы родныя з каралеўцаў. Чым яны цікавыя? Перадусім тут важна, што ікона праваслаўная друкавалася для праваслаўных, але хутчэй за ўсё яна друкавалася там, дзе быў пашыраны каталіцызм. І проста якія сюжэты былі, такія сюжэты і кампанавалі. Па сюжэту гэта у нас пакроў Пресвятой Багародзіцы. Але давайте звернем увагу на тых, хто стаіць пад самой Багародзіцай. Гэта у нас святы Пётр, гэта у нас святы Павел, нейкі каталіцкі монах, магчыма, святы Алаізій, юнак у рызе такой езуіцкай. Так што, зразумела, што гэта ні разу не Влахернская царква, няма Андрэя Юродзевага, няма візантыйскага імператара, ёсць Пётр і Павел. Вось такія кампіляцыі праваслаўных каталіцкіх сюжэтаў, вельмі цікавыя іконы, пашыраныя яны ў нас на Беларусі і на Падляшшы. Таму, хутчэй за ўсё, вось такія друкаваныя іконы з купалкамі рабіліся недзе на тэрыторыі Польшчы. Даволі цікава вырашана пані Кадзіла ў храме. Бачна, што яго рабіў просты народны майстар Стэльмах, чалавек, які ўсё жыццё рабіў колы. І тут да яго прыйшлі і сказалі: слухай, зрабі-ка ты нам, пані Кадзіла. Якімі тэхналагічнымі прыёмамі ён валодаў, як ён калесню тачыў, ступіцы розныя. Роўна так жа ён і тачыў, толькі замест абруча і обада ён ставіў туды невялічкія падсвечнікі. І атрымалася вось такое цудоўнае пані Кадзіла, у якім вельмі добра чытаецца якраз такі звычайнае кола. Як мы ўжо звярталі ўвагу, звонку частка хораў вынесена як кансоль і абапіраецца на две вялікія калоны.
Гэта зроблена спецыяльна, каб вось тут, от якраз тая частка, дзе знаходжусь я, яна ўжо знаходзіцца на вуліцы, як гэта кансоль, каб было больш прасторы для пеўчых, якія размяшчаюцца на хорах, бо васьмігранная форма нашего молитовного зала нам не дазваляла зрабіць больш-менш такія нармальныя хоры, каб яны не займалі верхнюю прастору. Таму яны ідуць вось так уздоўж трох граней і асобна вынесена прастора, якая вельмі добра чытаецца з вуліцы, што дазволіла пашырыць прастору і размясціць тут даволі багатая колькасць пеўчых. Магчыма, нават калісьці і фізгармонь стаяла. Вось і завяршылась наша невялічкая экскурсія па капліцы. Прыязджайце да нас у музей, каб на ўласныя вочы пабачыць гэты цудоўны помнік, ну а таксама іншую архітэктуру. Будзем рады вас бачыць. Да новых сустрэч!